тут зусім одни. Небо здається пустым, а на землі амаль не засталося місця, где магчыма зразумець, что ты сапраўды живы. Шукаем свое место, свой час и отказы на пытанні, якія ніколі не знойдзем. Але мы верим у тое, что хутка все будет інакш. Чаму мені не атрымліваецца быць як усе? Калі сэрца спрабуе прыняць болі жах. Усё мае сэнс, але не ўсё павінна здарацца. Дакрануцца і ўвайсці. Гэты момант не трэба. А навошта быць як усе? Всё гэта не мае сэнс. Смех далоні да неба, крылы ўверх, здавалася, ведаў, як застацца. Я не ведаю, што будзе далей. Я раблю гэты крок. Час прыйшоў, і быццам ты знайшоў то месца, дзе не трэба. Чамусьці хочацца верыць, што ты разумееш мяне. Гэта історыя пра тое, як немагчымае можа аб'яднаць двух людзей. Як існуючы побач і адчуваючы магніт, які цягне адзін да аднаго, яны могуць быць адначасова далёка. Яна магла б зноў паверыць, а ён бы здолеў зразумець і знайсці свой шлях. Толькі ў адзін момант змянілася